Добрый день! Зараз пятница, и мы працягваем далей нашу акцыю. А ці ведаеце ли вы, чым упрыгожвалі сябе жанчыны ў старадаўнія часы? А вось мы ведаем, гэта былі завушніцы і каралі. Завушніца – гэта упрыгожанне звычайна ў выглядзе кальца, якое прымацоўваецца да мочкі вуха. Як не дзіўна, першымі выкарыстоўваць завушніцы пачалі мужчыны, для якіх яны былі не упрыгожаннем, а паказчыкам сацыяльнага і грамадскага становішча. З цягам часу завушніцы пачалі насіць і жанчыны, для якіх гэта упрыгожанне стала сведчаннем заможнасці і дабрабыту. Акрамя гэтага, казалі, што завушніцы здымаюць галаўны боль. Каралі, пацёркі з каралавых або іншых каштоўных камянёў. Звычайна гэта былі дробныя упрыгожанні са скразнымі адтулінамі, нанізаныя на шнурок або нітку. Каралі насілі на шыі. Зараз дзяўчыны і жанчыны носяць каралі і завушніцы, тым самым упрыгожваюць сябе і сваё аблічча. І гэта выглядае вельмі цудоўна. Насіце завушніцы і каралі. Да наступнай пятніцы!